Сёння 5 братоў і сясцёр прымаюць вялікую колькасць гасцей. Цяпер гэта утульная пабудова іх новы дом. На другім паверсе 4 дзіцячыя пакоі. Шчасцю няма конца. Здесь лучше. Мама приходит, когда получается, и почти каждый день приходят родные, а туда ехать очень долго. Бацькоў для дзяцей выбіралі на конкурснай аснове. Кандыдаты праходзілі этап навучання і гутаркі. Толькі пасля карпатлівых працэдур яны змаглі стаць бацькамі і выхавальнікамі. Месца пабудовы дома таксама не выпадковае. Подобрали место, которое как бы в центре города расположено. Здесь вот школа рядышком. Есть весь набор, вся инфраструктура, магазинов, аптека. Поэтому места подбирались разные, но вот это, на наш взгляд, наиболее удобное место для проживания детей. Пётр і Валянціна Лімачка сталі для дзяцей новымі бацькамі. 8 гадоў таму яны ўпершыню задумаліся аб усынаўленні. І тады ў іх сям'і з'явіўся Дзіма. Аб тым, што яны сталі сапраўды адзіным цэлым, сведчыць факт. У мінулым годзе Дзіма ўзяў прозвішча прыёмных бацькоў. У нас 2 дочери, и нам все время хотелось иметь сына. И вот посчастливилось. 8 лет тому назад к нам пришел в семью Димка. Сейчас ему уже скоро будет 18. И вот он тоже уже в мае уйдет, будет поступать. И так захотелось опять быть в цветочках. И нам повезло, построили этот дом. Для дачкі Марыі рашэнне бацькоў не было нечаканасцю. Успамінае, доўга збіраліся з думкамі, потым набраліся рашучасці. І вось вынік – сям'я з 10 чалавек. Открытое сердце для них. Все, что нужно, мы дадим. И как вот мы, старшие братья, сестры, вот будем приезжать, будем и подарки дарить, будем покупать. Это как-то вот, не знаю, это жизнь такая. Нам нравится. Мне лично нравится это. У пабудову укладзена 314 тысяч з раённага бюджэта. Акрамя таго, 3000 беларускіх рублёў было выдзелена спонсарамі. У Маларэцкім раёне гэта ўжо другі дзіцячы дом сямейнага тыпу. Па вобласці такіх налічваецца 46. У іх выхоўваецца каля 300 дзяцей. Амаль 150 дзяцей яшчэ застаецца ў інтэрнатах, якіх у нашай вобласці засталося 3. Жизнь в интернатных условиях, жизнь вне семьи – это самая большая сложность, с которой впоследствии сталкивается ребенок, выходя уже во взрослую жизнь. Он не имеет опыта, социального опыта. Конечно же, когда он живет в семье, он готов уже, переступая порог взрослой жизни, к жизни самостоятельной. Его не надо адаптировать, ему не надо рассказывать, показывать, как это сегодня вне рамок интерната. Это самый большой итог. Для таго, каб поўнасцю адмовіцца ад інтэрнатнай формы, у праекце яшчэ 4 дзіцячых дома сямейнага тыпу. Выканаць гэтую задачу плануецца ўжо ў наступным годзе. Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».